Гэта адбылося тады, калі нашы продкі верылі, што ўсё ў свеце мае сваю душу. Калі сонца было Богам, калі з'явы прыроды надзялялі чароўнымі сіламі. Людзі ішлі ў прыгожы дубовы гай, ішлі праз лясы, балоты, ішлі доўга, іх сустракаў вецер, дождж, снег. Але неўзабаве на беразе невялікай рачулкі спыніліся. Разам вырашылі гаварыць пра мову, ці застацца ім тут, ці ісці далей. І тады старац паглядзеў на сонца, на дубовы гай, на раку і распрасцёр рукі да неба. «Добра ж», – мовіў ён. З тых часоў людзі і пасяліліся на беразе гэтай ракі, а мястэчка, якое выбраў самы мудры з іх, яны назвалі Добруш. Маўляў, адсюль і пайшоў вядомы беларускі наказ на дарогу: з дабром руш. Рэчку ж, дзе скончыліся іх доўгія вандраванні, яны назвалі Іпуць. Дзяцінства. Шчаслівы час, калі ўсё здаецца больш прыгожым, чым на самой справе. Калі першы снег лепш за любыя цацкі і прысмакі, калі ўсё здаецца бясконцым, асабліва мост праз раку. Здаецца, што папяровая фабрыка знаходзіцца нават на краі свету, што патрэбна нават цэлы дзень, каб здзейсніць гэты пераход. Ідзеш па мосце, часам бяжыш на выперадкі з ракой, а яна, фабрыка, яшчэ так далёка, як яе заснавальнікі, князь ды княгіня Паскевічы. Да таго, як на гэтых землях з'явілася папяровая фабрыка, Добруш быў невялікім сялом Магілёўскай губерніі Гомельскага павета. Але ж малады князь Фёдор Паскевіч здолеў ператварыць мястэчка ў сапраўдны прамысловы цэнтр. Ён запрасіў сюды замежных і расійскіх спецыялістаў, а таксама прадпрымальнікаў для стварэння новага буйнога прадпрыемства. Першую папяровую машыну набылі ў Англіі, і ўжо праз некалькі месяцаў на фабрыцы выраблялі запалкавую, абгортачную ды цукровую паперу. Фёдор Паскевіч, хаця і з'яўляўся заснавальнікам новай вытворчасці, фактычна перадаў кіраванне фабрыкай сваёй жонцы Ірыне Іванаўне. І менавіта княгіня пачала ствараць тут умовы, дзякуючы якім жадаючых працаваць у Паскевічаў было нават больш, чым працоўных месцаў. Амаль з першых гадоў існавання на папяровай фабрыцы з'явіўся ўрач, потым і бальніца, якая абслугоўвала не толькі само прадпрыемства, але і ўвесь Добруш. Акрамя таго, была адкрыта і першая ў Беларусі электрастанцыя і даволі рэдкі для таго часу тэлеграф і тэлефон. Княгіню Паскевіч мясцовыя жыхары называлі не інакш, як нашай Ірынай, ды нашай княгінюшкай. Адукаваная, прыгожая як на выгляд, так і ўнутры. Народжаная Варанцова-Дашкава, Ірына Івановна ведала некалькі замежных моў. Яна была нават першым перакладчыкам на французскую мову рамана Льва Толстога «Вайна і мір».
але ж больш за ўсё засталася ў памяці народа сваёй дабрачыннай дзейнасцю. Узаемаадносіны пары Паскевіч, а пражылі князь і княгіня ў згодзе больш чым паўстагоддзя, і дагэтуль можна лічыць прыкладам для ўсіх закаханых. Адзін мост, потым другі, а вось яшчэ маленькі мосцік, нібыта ўздоўж і ўпоперак пераплятаюць яны Добруш. Ішлі па ім дзеці ў школу, беглі ў госці да бабулі-дзядуль, спяшаліся да ракі, праходзілі паважна, стала, калі ішлі ў царкву. Ёсць у гэтых мясцінах царква, да якой ніколі не супыняецца людская плынь. Гэта Свята-Пакроўскі храм, ці, як называюць яго ў народзе, царква Іоанна Кармянскага. Спачатку ў Карме была драўляная царква. Было прынята рашэнне пабудаваць тут новы храм. Пратэірей Іоанн Гашкевіч параіў настаяцелю маліцца, каб Гасподзь паказаў месца, на якім будзе стаяць новы храм. 3 дні святар разам з прыхаджанамі правялі ў малітвах, і ў цэнтры вёскі на ўзгорку увечары загарэліся свечкі. Там і пабудавалі храм. Айцец Іоанн Гашкевіч заклікаў усіх любіць адзін аднаго, памятаць аб запаведзях. Яго пропаведзі даходзілі да сэрцаў тых, хто яго слухаў. Многім ён здолеў дапамагчы і словам, і справамі. Святар дажыў да 80 гадоў, яго пахавалі ў Гомельскім раёне. Потым царква, дзе ён служыў, а таксама і могілкі былі знішчаны. Але ўжо ў 20 стагоддзі падчас раскопак падмуркаў храма была знойдзена магіла з цалкам захаваным целам. Праз некалькі год ён быў кананізаваны як святы Іоанн Кармянскі. Мошчы угодніка былі перанесены ў Карму, у Свята-Пакроўскі храм. З тых часоў на гэтым месцы сталі здарацца шматлікія цуды і вылячэнні. Напэўна, усім нам у дзяцінстве нашы дзядулі і бабулі здаюцца незвычайнымі, нават чарадзеямі. Да іх мы гатовы прыходзіць зноў і зноў, адлегласць значэння не мае. Зноў праз раку па мосце, і ты ўжо на другім беразе, а там і ўвогуле рукой падаць, і вось яна, незвычайная дзядуліна хатка, уся быццам сказачнай кнігі. Тут нават не сабака хату ахоўвае, а самы сапраўдны высакародны алень з залатымі рагамі. Але ж самае цікавае там, унутры. Майстры разьбы па дрэве ўпэўнены, дом – гэта жывая істота. Ён не толькі ўкрывае ад непагоды, але і дапамагае пазбавіцца ад непакою, злосці ці стомленасці. Дрэва вылучае цяпло, вырабы з яго будуць несці гармонію і утульнасць. Але ж рамёства гэтае патрабуе і асаблівых якасцяў характараў.
неабходны уседлівасць, цярплівасць, карпатлівасць. Не прапусціць, зрабіць лепшы зрэз, каб цалкам выявіць уласцівасці дрэва, чым узнагародзіла яго прырода. Але ж і гэтага недастаткова. Сапраўдны гарманічным выраб атрымліваецца тады, калі ў душы майстра пануе пакой. Кожны драўляны кавалачак непаўторны, адчуць душу дрэва і перадаць яго энергетыку імкнецца разьбар. Разьба па дрэве – старадаўняе рамёства, сакрэты якога перадавалі з пакалення ў пакаленне, ад бацькі да сына. Мабыць, таму яно дайшло і да нашых часоў. Не ведаючы сваёй гісторыі, ці можна марыць аб будучыні, якая павінна быць годным працягам летапісу. Бо без усёй гэтай беражліва захаванай даўніны, напрыклад, цябе самога магло не быць увогуле. Нават мода мае звычку вяртацца праз нейкі час. І тое, што здаецца новаму пакаленню ультрасучасным, на самай справе ёсць нішто іншае, як чарговы віток гістарычнай спіралі. А вось кліч крыві – гэта не проста пафасныя словы. Ва ўсіх нас жывая генетычная памяць. Памяць продкаў.